Усім прывітанне, з вами ізноў Кузьміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну як мы кажам у такіх выпадках, а зараз нарэшце да самых сур'ёзных тэмаў пагаворым пра культуру, пра музыку, пра панк-музыку і панк-культуру. Таму што у нас у гасцях удзельнікі гурта Дзецюкі, Алесь Дзянісаў, прывітанне, Алесь, і Уладзь Бернат. Прывітанне. Прывітанне. Дарэчы, Уладзь у нас упершыню у нашай студыі, так што можаце пазначыць сябе там у календарыке, што сёння амаль што святочны дзень. Ён святочны з некалькіх нагодаў. Так, нешта ўжо хацеў пажартаваць. Ну, таму што зараз уже двойчы экстрэміст будзеце. Ну, а што? А теперь еще и спрыяя экстремистской деятельности. Ну, не только ж нам с тобой. Ваша страшная экстремистская организация. Да. Ну что ж, але не толькі з гэтага святочны дзень, але святочны дзень яшчэ таму, што сёння у Варшаве адбудзецца, ну, просто шыкоўны канцэрт, на якім вы абавязкова павінны быць, ну, правда, пры наяўнасці квіткоў, таму што не факт, што яны ўжо ёсць, але тым не менш. Таму што сёння... Пробачьте. Так, я разумею, панки, ну так не надо ж, вот как бы там вот... Я прошу. Добра, я тут адчуў сябе таксама вядоўцам панкам, тут спрабую тут таксама пальцы раскідаваць. Але сёння ў Варшаве адбудзецца шыкоўны канцэрт гурт Дзецюкі і канадскі гурт Real Mackenzie. Якім чынам вы пазнаёміліся? Дзе у вас ввогуле дарогі вас звялі? Ну, так атрымалася, што гэты стыль, ну, один з гэтых стыляў паўплываў на, ну, я маю на увазе ариш панк, ці яшчэ называюць кельтик панк, у дадзеным выпадку ўсё ж такі шотландцы, ну, то бок гэта як бы канадскія шотландцы, ці шотландскія канадцы, тут ужо цяжка сказаць, то ж самае, як мы зараз, беларускія палякі, ці польскія беларусы, да? Ну, і вось гэты стыль таксама вельмі моцна паўплываў на наш стыль, хаця мы ніколі не казалі, што мы граем вот кельтик панк, але у нас ёсць песні ў гэтым стылі, там той же Панятоўскі, напрыклад, ці кавер у перакладзе Андрэя Хадановича «Не соскочу», там, ну, вот на The Pox. І просто мне так... Там мои сябры шли на канцэрт у Берліне в 2014 годзе, і яны давно запрашалі мне просто наведаць Берлін. Хаця мы на той момант, это 2014 год, мы тады яшчэ, здаецца, не игралі з Дзецюкамі ў Берліне, а потым мы уже раза 4 ці 5 игралі ў Берліне. І яны просто запросили, сказали, вот яшчэ і заодно вот канцэрт. Ну, я сказал, окей. И я поехал с дачкой. Это 2014, ну, то бок, конечно, не зусім яшчэ была дарослая, але вот яна на канцэрт не пайшла, а я пайшоў. Там я взял с собой дыск, які падараваў ім. А яшчэ Пітон, наш басіст, зрабіў асобна, таму што на CD не выйшла песня «Па гарах». Это был, мы тады лічылі, што гэта песня з Real Mackenzie, а потым, і вот калі я пазнаёміўся з басістам, хаця вот учора яго не было, іншы чалавек граў на басу, і вот этому басісту падараваў 2 дыскі, на адным быў наш першы альбом, а на другім была вот асобна песня, якую мы лічылі, што нібыта гэта іхняя песня. А потым вот мне самі же музыкі з Real Mackenzie сказалі, што гэта просто звычайна такая пабная песня, ніхто не ведае, ну, нібыта народная, але народная не з каких-то там веков, там, 10-х, да, не ад Уоллеса, да, а не ад часоў Уоллеса і Брюса, да, а часоў, вот, ну, не ведаю, у якім-нибудь 19 стагоддзі ці ў 20 стагоддзі была напісана песня. Іншая справа, што мы ее пераклалі трошки по-іншаму, ну, то бок это у нас тэкст по мотывах, можна сказаць, тому што бэкграунд там і, ну, это трошечки іншы там сэнс песні, але між тым, вот она неяк прыжылася, мы, правда, у апошнія гады вельмі рэдка игралі, але на тутацы мы игралі, напрыклад. Ну, і вось там я пазнаёміўся, падараваў гэтай дыскі, і потым, ну, скажем так, ад балды взял, прычым я ўжо набыў квіток і сабе, і жонкі, і дачцэ, каб схадзіць на канцэрт. Вось, і, ну, і потым просто ад балды, ну, Ладзь у нас добра ведае ангельскую мову, напісалі хлопцы, мы там
как-то, ну, там ну, про нейкага там чалавека, які быў у 2014 годзе на вашем канцэрце, прыехаў, падараваў вам дыск. І вот этот гурт існуе, ён прыехаў у Польшу, і зараз тут вот як бы мы эмігранты, там, і так далей, такі ж самыя, як вы, давайте разам слабаем. Прайшло 10-1,5 месяцы, ну, і хтосьці там з хлопцаў, ну, как хлопцаў, мужикоў, ім уже там, ну, полу уже за 60, так? Колькі там? 62, здаецца. 62. Ну, вот хтосьці з іх там адказвае, типа, пацаны, мы вас памятаем, круто, давайте яшчэ вы слабаеце с нами ў Кракове. Ну, вот и все. Ну, вот такая история. Она, ну, это такое совпадение. Як высветлілася, яны такие же самые, ну, по поглядах и, скажем так, по поглядах на, ну, вельмі простыя людзі, ну, такія звычайныя і без всяких понтоў, без зорнасці, як і мы. Хотя мы ў параўнанні, конечно, ну, калі б ты хочаш там параўнаць, напрыклад, калі б гэта было ў 60-х годах, то это, ну, не Beatles, не Rolling Stones, ну, напрыклад, Fairport Convention, да, или там Creedence Clearwater Revival, да, то бок ну, таксама вельмі вядомыя, вельмі таленавітыя, класныя ребята ў сваім стылі. Ну да, вот добра, что ты так позначил. Creedence, это, конечно, да, это адзнака. Уладзь, твоё стаўленне да вот гэтай музыкі, калі ты пачуў упершыню Маккензі, вот гэта твоё? Ну, улічваючы тое, што я ўвогуле гэтай ўсёй кельцкай гісторыяй пачаў цікавіцца яшчэ са школы, таму што у мяне была настаўніца ангельскай мовы, которая вельмі любіла гэта ўсё, яна падцягвала мяне да гэтага, нейкія ірландскія танцы, пастаноўкі. Вось адтуль ужо пайшло якраз і музыка, і недзе з гадоў, ну, каб не схлусіць, 14 ўжо маіх, я слухаю гэта ўсё. І вось Real Mackenzies, гэта быў адзін з першых гуртоў таких, які я пачаў слухаць, таму што ў мяне яшчэ тады нават не было інтэрнета, мне гэта ўсё падкідывалі на нейкіх флешках, на нейкіх іншых носьбітах, і я на гэта вельмі моцна падсеў і заўсёды хацеў нават з'ездзіць на які-небудзь такі канцэрт, таму што да гэтага ў мяне такіх магчымасцяў зашмат не было. Так, канешне, я і калісьці хадзіў на дзецюкоў яшчэ на першыя канцэрты і там на розны фолк-метал, але вось такі вось фолк-панк, который класічны ў гэтым разуменні, у мяне магчымасці патрапіць неяк не было. І тут адразу зайграць з імі, гэта быў нейкі просто выбух мозга, і, канешне, жыўцом ты сустрэўся з імі вот у Кракове учора. Ну, мы были в суседней гримерце. Мы, так, конечно, так погрукались там добрый день, ну, в сенсе, ну, не то, чтобы там нам на задних лапках, нет, конечно, але, ну, все ж таки, ну, чтобы там, не то, что ты здорово, слушайте, мы тут это самое с вами играем. Не, все культурно, мы там, они сказали, пацаны, давайте заходите. Да, ну, все было просто и звичайно. Менавіта так. Здорово, но он приколист, скажем так. Хоть и 62 года, але застался, я думаю, уже здесь там, у 25, вот, мозгами. Уладзя, тады раскажы мне, як чалавек, які вот менавіта кельцкай музыкай цікавіўся здаўна, прычым вось Алесь сказаў пра нейкае пэўнае падабенства, там можа быць беларускай музыкі, прычым ну, творчасці можа быць той же самай Дзецюкоў. А у чым блізасць вот ірландскай, шатландскай музыкі і беларускай такой фолька у тым сэнсе? Гэта толькі наяўнасць дуды і ўсё? Не толькі дуды, канешне, гэта па-першае і атмасфера, которую перадае гэта музыка, гэта шмат песень нейкіх і таких раздзяўбайска-алкагольных, ну, калі мы берем прыклад тых самых Дзецюкоў, ну, без гэтага не абыходзіцца. І гэта ўсё ж такі песні і пра нешта больш глыбокае, і пра нейкія, скажем, і канфлікт нейкі, як і ў літаратуры, так і ў музыцы паўсюль гэта існуе. А ввогуле, калісьці я пачуў вельмі добры жарт, толькі гэта ўсё ж такі не пра музыку, а ўвогуле пра ірландцаў самых. Чым ірландцы вельмі падобныя да беларусаў, што і тыя любяць бульбу, і тыя любяць самагон, і ў тых на ўсходзе вялікая краіна тыран. І таму я думаю, што вось гэтае падабенства якраз і прывяло да падабенства музыцы падобнай. Ну і, канешне, так, гэта наяўнасць тых самых інструментаў, нейкіх віслаў, дудачак, жалеечак, ну і, канешне, дуды, валынкі.
Вось, дарэчы, калі вярнуцца да вашай зараз сустрэчы з хлопцамі з Маккензі, то есть не было такого, то есть яны-то вас запрасілі, будете у нас, ну, умоўна называецца там на разогреве там, да? То есть не было такого, что так, пацаны, вы тут у нас на разогреве, но вы там тихонечко сидите в своем закуточку, а мы тут же зоркі, то вот як вот было першае такі вот контакт і ввогуле коммуникация, вот як ты опишешь? Ну, мы приехали на бусе, там стоял чувак, который занимался, потом як высветлился, что он занимался мерчем. Ну, и стоял там, продавал мерч, вот он выгружал там коробки, и мы просто подошли, допомогли, и там еще часть аппаратуры, мы просто вышли из буса и пошли им допомагать. Самих хлопцев там не было, ну, в сенсі музыкаў, але там были, ну, некие поляки, некие шотландцы, там чехи, напевно, поляки, там, ну, потому что на чешских номерах бус, их бус. Ну, и все, мы подошли, допомогли, там все познакомились, повитались, ну, все нормально. Мы бачим, что треба допомогти, мы вышли, допомогли. Ну, и все, они нам допомогли, то, что дали, ну, на аппарате на своим слабать. Кроме головы, дякую Вадиму, ось, і ён дапамог. Это наш беларус, адзін з актывістаў беларускай дыаспоры ў Кракаве. Вось мы звярнуліся, нам патрэбна была галава гітарная. Ось, а тут мы да Пашы Сініла звярнуліся. Паша. Я уяўляю сабе, слухаюць нас людзі, якія далёкія, а вот этой унутранай кухні ўвогуле, как бы, можа быть, не уяўляюць, что это такое, только чулі на канцэрце, думаю, что за голова гітарная такая? Ну, да комбіка ты маеш на увазе. Узмацнялі. Ну, бывае просто, калі слухачам патлумачыць трэба, то тады, ну, бывае, як бы узмацняч разам з калонкай, это звычайна называют бубарь. Да? А вот калі асобна, то тады як бы асобна калонка і дае галава, это в сэнсе сам узмацняч. Яны просто асобныя. Вось і ўсё. Ну вот, людям будзе зразумела. Я спадзяюся, что это не будет так, Наташенька, прывітанне, это своей жонке прывітанне передаю. И она так и не зразумела, что такое па-за гульнёй. Ну, зато я думаю, что она уже, живучы с музыкам колькі гадоў, что такое голова гітарная, ведае дакладна. Ну, зато она ведае, что такое дыез. Яшчэ дадаткова. Якія ўражанні у цябе ад сустрэчы, ад сумеснай працы на сцэне? Па-першае, гэта шок ад таго, наколькі гэта простыя людзі. То бок не было ніякага, вось вяртаючыся да папярэдняга пытання, не было ніякай зорнасці вось гэтай з іх боку. Першае, што сказаў Пол, вакаліст, гэта тыпу, пацаны, мы тут не на разогрев вас запрасілі, а разам зайграць. Такія ж самыя простыя людзі, і вось гэта для мяне нешта з роду вау. Стой, чакай. Сабраліся панкі нормальныя. То есть и первое, что сказали, там, не пойдем там по соточке попальнем, а вот типа там начали там такие вот тлумачения. Потом выпили пиво разом. Меньше справа, что... Я скажу, что панк это больше, чем шум. Есть такая книга, вот. Это больше, чем шум. Тому нам бы хотелось бы просто сказать вот всем, кто не до конца разумеет, что такое панк-рок, и он давно пережил просто ирокезы и некие там запилы на гитарах. Это ну, трошки ширей. Ось все, это стиль життя. Стиль життя не обов'язково бути брудним і з німитими волосами. Вот так я скажу. А наконт валення сотачак всего астатняга, недавно вось літаральна учора даведаліся, што 2 гады ўжо вось вакаліст не п'е, 50 год ён валіў дзень у дзень, і вось зараз 2 гады ўжо кінуў, таму такіх прапановаў ад яго не было. 2 гады не п'е, не паліць. Не паліць, папіросы. А пра астатняе мы не будзем згадваць, каб ні прапаганды ніякай не было. Экстрэмізму. Ну і то добра. Ну, а ўвогуле, канцэрт, як? Вот давайте, адзін і другі, то есть вот такія у вас уражанні ад канцэрта. І, дарэчы, паколькі ўладзе ты першыню жыўцом іх чуў на сцэне, якія ўражанні ад жывога выканання? Вельмі якасна, вельмі крута. Я, гледзячы на гэта з-пад сцэны,
бачыў, як яны гэта ўсё робяць, як яны запільваюць, як яны рухаюцца, як яны гэта ўсё... Яны робяць шоу, шыкоўнае шоу, нягледзячы на адсутнасць нейкіх там фаер-эфектаў, як там розныя Рамштайны і гэтак далей, яны развальваюць, просто аддаюцца гэтаму до конца, і гледзячы на тое, як яны потым сыходзяць са сцэны ўсе мокрыя і просто аб чым мараць, дык гэта просто падыхаць, вельмі класна. З пункту гледжання музычнага нават няма да чаго дакапацца, а ніводнай лажы я ў іх не чуў за ўвесь канцэрт. Не, ну заўсёды ёсць да чаго дакапацца, думаеш, яны пра свае лажы ведаюць. Не, то ж самае, як мы вот пасля канцэрта, нібыта там паспяховы канцэрт, але ж мы ведаем, дзе мы лажанули. Кожны з нас ведае. Я кожны раз ведаю, што я там дзесь не патрапіў, асабліва з банджу, тому што я банджыст, самы хреновы банджыст на всю Беларусь і Польшу. Але, ну, я ведаю. Але між тым цікава, што гурт існуе іх уже з 92-го года. І там уже зараз цяжка сказаць, хто з першаснага складу акрамя Пола застаўся, і таму, ну, але бачыць, як іх прэ, ну, калі маладых там, можа быць, прэ, таму што яны не так даўно, скажем так, граюць, але Пола прэ тое ж самае, як і, скажем так, і 20 гадоў назад. Я бы хацеў бы яшчэ дадаць да папярэдняга пытання, это тое, што з Ірэн Маккензіс неяк так атрымалася, і вот я просто аналізаваў, яны найбольш блізкі нам па тэматыцы. У іх ёсць і... Па тэкставай ты маеш на ўвазе? Не, па тэматыцы песен, таму што у іх шмат гістарычных песен. І все гэта падаецца зноў жа без этого, без чырвоных вачэй, ненавісці, шавінізму. Ну вот я што, пра што яны спяваюць? Ну, пра гісторыю, напрыклад. Не, ну яны, конечно, спяваюць пра пабы, пра веселье, пра канцэрты. У іх там дофіга весёлых кліпаў, Майнленд, там Чіп, там і так далей, і все яны весёлыя. І пры гэтым яны, калі нават спяваюць па гісторыі, пра гісторыю сваю, так, у іх ёсць і сур'ёзныя песні, але ўсё гэта пададзена без пафоса, без вот этого дурацкого такого, вот мы тут сейчас, мы тут прыйдзем, всем вломим, мы тут великие белорусы, да, вот без гэтага, дзякуй Богу, и вот у іх няма вот это вот, мы тут там шотландцы всем там, это самое, не, але при гэтым у іх сапраўды ёсць песні, ну, по гісторыі, про то, як яны там валіліся з тымі же англікамі, ну, так што все нормально, там у іх сапраўды ёсць, ну, вельмі падобнае, скажем так, накірунак з нашым. Яны прасілі цябе, скажем, ну, вас как бы патлумачыць, расказаць, пра што вашыя песні. Вы-то англійскую разумееце? Яны-то беларускую наўрад ці. Слухай, мы их бачили один раз и только, скажем так, ну, тусили недолго. Я думаю, что сегодня еще раз пересечемся и про гэта их по-перш закранула ваша там как бы энергетика, ваша там музыка, то есть без разумения. Слухай, не пытались. Але калі яны каяжаць, как по-польски если сказать, каяжаць у заходзе, да, значит, яны ведаюць, хто мы, што мы слухали, ну, значит, ну, магчыма, яны не цікавіліся тэкстамі, а магчыма, цікавіліся. Тым больш, што можна лёгка там вбіць, напрыклад, пошукавікі Ютуба і ўбачыць, пра што у нас кліпаў, на шмат гістарычных кліпаў. Ну, скажем так, большасць, нават, так сказаць. Я думаю, што іх это... Думаю, што яны глядзелі. Ну, не ведаю, запытаемся сёння. Дазволю сабе дадаць. Алесь просто мала часу праводзіў з хлопцамі, хутчэй за ўсё. Але я размаўляў з удзельнікамі. Ну, я просто скажу за сябе, я не размаўляў. Пыталіся, і што такое дзецюкі, і чаму дзецюкі, і што гэта ўвогуле, пра што спяваем. Таму паразмаўляць про гэта мы ўжо паспелі. Пакуль хтосьці еў. Не надо, ён не еў, а банджо адлажваў там на сцэне. Мне там вспоминаючы долбанулась четвертая. Это вельмі редко, дарэчы. Четвертый рвец вельмі редко. Ну так. А вы тут наговарваеце на калегу. Асуджаю, жулік. Быў неправы. Ну, і якая рэакцыя была у хлопцаў, калі ты ім патлумачыў, пра што, як, якая ваша пазіцыя і бачанне?
ім гэта спадабалася, таму што гэта блізка. Я бачыў, што ім было цікава слухаць, як мінімум, таму што яны ніколі ўсё ж такі з намі не сутыкаліся да гэтага. А тут вось сустрэць, можна сказаць, блізкую душу, якія вось гурт спявае амаль пра тое ж самае, на тыя ж самыя тэмы. Ну, то есть было такое, вау, так у вас там такое ж самае ў гісторыі было, як і у нас фактычна блізка там. Не тое, каб супер вау гэта было, канешне, у іх не распахнуліся вочы, але гэта было бачана па іх, ім было цікава. Як мінімум, яны слухалі уважліва, запаміналі. Я думаю, што у іх гэта адкладзецца. Ну, я з адным размаўляў, ну, не памятаю з кім, з маладых новых музыкаў, і ён быў вельмі здзіўлены, што мы ўжо 4 гады жывем. Ну, он пытаўся, чаму мы тут. Не, он быў здзіўлены, што мы не з Беларусі прыехалі, а мы кажам, мы ўжо 4 гады тут жывем. Ну, і потым мне прыйшлося распавесці. Ну, ён сказаў, што ён ведае пра гэтыя пратэсты, толькі не ведаў, што мы ўжо тут 4 гады жывем, што мы як бы эмігранты. Ну, так здараецца. Добра. Учора быў канцэрт, першы канцэрт, тут мы пра яго кажам у Кракаве, сёння у Варшаве, клуб «Прагрэсія». Проксіма. Проксіма, да, сорі. Ты не першы. Да. На П. Ну, у Прагрэсіі я ўжо быў, у Проксіме яшчэ не, таму нешта такі зблыталася. Але тым не менш, сёння выдатны канцэрт у Проксіме, знайсці вельмі проста, спасылачка, дарэчы, на падзею у нас ёсць у апісанні гэтага стрыма. Што за публіка ў Кракаве сабралася на канцэрт? Ну, в основном польская, конечно. Публика розная. Там было... Я был здзіўлены, дарэчы, я тут в Варшаве был на Dead South, так само канадцы. И... Ну, я быў здзіўлены, што шмат было моладзі і на іх, і там на Зары Маккензіс, на нас. Ну, не то, чтобы большасць. Большасць, конечно, панк-рок, все ж таки, давайте будем ширыми, панк-рок становится классикой. Вось. Какая-нибудь это будет то же самое. Для дзядоў. Да, так, ритм-блюз сёння, да. Але при гэтым, ну, глядзіце, ритм-блюз працягвае жыць. Працягвае жыць. Ёсць і аматары, ёсць і клубы адмысловыя. Я думаю, што і панк-рок з цягам некага часу таксама ператварыцца ў такі стыль. І таму, конечно, было шмат людзей ва ўзросце. Ну, таких, як бы, скажем, 40-50. Так вот ва ўзросце, 60. Тут шмат людзей сталага ўзросту ў Польшы, чаму я вельмі здзіўлены. Вот у нас так не атрымалось. У нас вот этого преемственности вот этих вот нашатков не отбылось рок-музыцы. Ну, то по разных причинах не будем. Это глубокий темат. Я думаю, кто-нибудь там из музычных критиков гэтым зоймецца. И было шмат беларусаў. Ну, у Кракове просто великая диаспора. Ну, про Вадима я уже казаў падзяку. Дарэчы, не хочу не забыть, но мы хотели бы передать прывітанне Пётрыку Дуновичу. Он зараз у шпіталі. Не буду ніякіх падрабязнасцяў, але ён збіраўся быць і ў Кракове на канцэрце. Это наш, ну, скажем так, сябра ў першую чаргу, але по сучасных этих как-то промоутер, хотя на промоутер он слабо выглядает. Можно еще назвать продюсер, менеджер, там, директор, но все это никак не подходит ни до нас, ни до его. И вот мы хотели бы ему передать теплые слова, и чтобы як мага хутчэй яго здароўе аднавілася, чтобы ён як мага хутчэй падняўся на ногі. У яго не так давно нарадзіўся сын Шыман. З гэтым мы таксама вот упершыню афіцыйна кажам і віншуем. Вось. І ну, тады ўжо калі ўжо працягваць, то вельмі рады будзем усіх убачыць. Хлопцы, дзяўчынкі, жанчынкі, мужчынкі. Усіх будзем рады убачыць сёння на канцэрце. Мне шмат разоў казалі, што ну вот как там, ну я ж не могу кожнаму патэлефанаваць. Але ну можна паглядзець, ну ёсць же там і афішы, ну штосьці такое. Так што хто не прыйшоў, ну прабачце, это ўжо ваша віна, а мы просто запрашаем усіх. Спадзяюся, што сёння будзе супер. Тое ж самае як і учора. Ну так, ну Рол піша, не быў у Кракаве, хто кажа прыгажэй за Варшаву. Ну сапраўды, ўсё ж такі Кракаў больш такі захаваўся горад, больш старажытнасцей у горадзе, сапраўды вельмі прыгожы з пункту гледжання архітэктуры, можа і сапраўды прыгажэй за Варшаву. Ну але тут жа справа прыгажэй, не прыгажэй, неважна. Уладзь,
таксама ўсё ж таки шмат, вот Алесь кажа, шмат было палякаў на канцэрце і безумоўна яны прыходзілі найперш на Маккензі, і вось выходзіце вы, які одгук атрымалася раскачаць і польскую частку зала? Спачатку было, можа, цяжкавата, але мы ўжо прызвычайныя да таго, што мы ўсё ж таки граем для людзей, которые могуць нас не ведаць. Таму, улічваючы тое, што мы выкладаліся, наколькі гэта было магчыма, і хутчэй за ўсё яшчэ і дзякуючы таму ж самому вось чорнаму хлебу і гарбаце, таму што песня ўсё ж таки польская і вельмі шмат палякаў яе ведае. Вось калі мы перайшлі вось гэтую песню, пасля яе ўжо пачаўся разнос. Уже людзі пачалі насіцца ў сёркалпіце, знайшлі такой вот падыход. Так, не, просто так. раскочегарим, это называется так. Ну, і мы самі больш разагрэліся ўсё ж таки. Калі спачатку гэта было некае недразуменне, тыпу, а што рабіць? То... Не, ну, заўсёды по великому рахунку, ты просто задумайтесь усе. Калі мы прыходзім на нейкі гурт, то ж самое, так, як я зараз я был на Dead Souls, да, і, ну, я бачу, там играли просто фантастычны хлопец з дзяўчынай, я не памятаю назву, яны играли на разогреве. Ну, у всіх было такое адносіна, ну, это разогрев. Не, я вот отслухаў іх увесь, ну, амаль увесь канцэрт. Гэта было таксама цікава, гэта было таксама круто. Нельга ставіцца да гуртоў, які на разогреве, што это, ну, зусім шляпа. Не, все супер. І людзі, конечно, ну, прынялі. Ну, плюс яшчэ ёсць, ну, зразумела, што ёсць палякі, якія ведаюць нас. Напэўна, краіна, у якой мы найбольш вядомыя. Ну так, уже колькі разоў і да 20-го года былі ў Польшчы на, з канцэртамі і на фэстах розных, а ўжо пасля 20-го тут ужо, ну, так я разумею, што можа быць там где-то там у Варшаве больш ведаюць, ну, але тым не менш. Ну, прыблізна, як ты кажаш. Але калі рыхтавалі з плейліста да канцэрта, былі нейкія там спробы, ну, каб адпавядаць, можа быць, ці свою стандартную гралі праграму? Не, ну як стандартную? Стандартную мы уже зараз можем спокойно гадзіну там... Ну, я маю на увазе, вот, можа быць, там, каб больш адпавядаць там па стылю, там, не, па ну, падачы. Ясно, что, да, больше, ну, то бок не брали ніякіх сваіх там... Баладаў, медлякоў, як у дзяцінстве мы ім так назвалі медлякі. І вось мы, ну, у нас іх не так шмат, але ёсць, ну, то бок, ну, это трошечки не в строку было бы. То бок, да, мы больш такія весёлыя, ну, не то, что веселые, активные песни, да, вот так лепей сказать. Хто выбіраў праграму? Усе разам гэта абмяркоўвалася цэлым гуртом, мы складалі плейліст, нейкія прапановы былі ад усіх, нешта змянялі, нешта дадавалі, прабіралі і вось атрымалі ў выніку дакладна тое, што і трэба было. Ну, звычайно, это не так, что вот як, ну, хтосьці піша гэты ліст, і потым людзі абмяркоўваюць, у нас там свой чатик, і мы там абмяркоўваем, і хтосьці там... Ну, у нас няма дэмакратыі, у тым сэнсе, што у нас няма ціску большасці на меншасць, але можа адзін чалавек, калі ён все справедливо и правильно аргументируя, и он может, скажем так, ну, сказать, не, ребята, вот эта песня, ну, ніяк не катить, потому что то-то, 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 то-то. И в выніку, калі он сапраўды гэта все аргументуе, усе погодятся и скажут, окей, хотя усе хотели эту песню, например, граць. Ну, вось у нас так вот неяк дзейнічае, спрабуем як бы, ну, жыць у такой больш прадвінутай дэмакратыі. Я калі шукаў інфармацыю, каб так паглядзець, што там пра што нам сёння размаўляць, я зайшоў на старонку у Фейсбуку Маккензі і паглядзеў, гэта у іх там вялікі тур. Так. Там вот ідзе там спіс, там я не знаю, там гарадоў там 20-30 і краінаў там розныя абсалютна, ідзе, потым раз Польша, Кракаў, Варшава і гоп, яны там з дзецюкамі. То есть гэта яны дзеля вас вот менавіта у тур, ну, то есть вот у гэтую частку туру уключылі, там не глядзелі, то есть у іншых краінах, у іншых гарадах яны нікога сабе мы не пыталіся, тому що навошта нам гэта інфармацыя. Ну, можа, дзе цікава было. Не, ну, можа, дзесьці таксама бы разыграў, про гэта трэба паразмаўляць, а магчыма, гэта менавіта польскія прамоўтары вот кракаўскага, варшаўскага канцэрта просто взяли і самі, ну, больш актыўна пачалі прадвигаць нас.
Вось, і таму там на тых афішах там не ведаю дзе-нибудь там в Вене ці ў Празе няма імёнаў, которые на разогреве, а магчыма там быў разогрев, а магчыма не было, сёння даведаемся. Я до того, что, может быть, хлопцам с Маккензи так учорашні і сённяшні канцэрт закатит, что яны скажут: так, хлопцы, едем з нами далей. Не, так не атрымаецца, мы все працуем, каб усе... Чаго? А ты вот так вот кепку обзямлю и такой: ах, была не была, трэба ўжо как бы ломануться и поехать. Что датычыцца мяне, то у мяне 4 женщины у этой самой у кватэры, жонка, дачка и две котки, так что мне вот так вот этой шапкой калі лясну, то мне з дома як ляснуть ляснуть дзвярыма, такой скажете: ну, без шансаў. Зноў жа, для інфармацыі гледачоў, слухачоў, мы не заробім на гэтым канцэрце нічога. Это был, ну, это как бы концерт гонору. Для нас гонор, ну, сыграць з гэтым гуртом. Учора, дарэчы, яшчэ прыязджаў Антон Сиротин з гурта «Все сразу», «Курвадзікі», да, заспеваў з нами одну песню. Таксама было вельмі прыемна. Он приехал у Кельце, яны разом с Уладзікам приехали з Беластока, бо мы ехали бусом з Варшавы, Влад з Сиротиным напрямую приехали. Вось. І таксама было приемно. Ну, так в Кельце была, распавядзі гісторыю про кілт. Ну так, Антось ввогуле калісьці гэты кілт, калі про такое можна распавядаць, спёр у нарвежскім секонд-хендзе. І з таго часу ён у ім ганяе. Ён часта грае у ім канцэрты. І вось калі ён прыехаў учора на гэты канцэрт, Пол так паглядзеў, кажа: о, нічога сабе, дык гэта ж Роял нешта там, гэта такі класны кілт. А потом я гляджу, які гітарыст выходзіць у такім жа, толькі ў класным. Справа ў нейкіх колерах. Кожны кілт мае свой там нейкі колер, і он штось азначае. Я ў гэтым ніфіга не рублю. Гэта сям'я ўвогуле. Сем'і, вось тартаны, гэта вось клетка на кілтах, это кожны мае сваю гісторыю. Вось Маккензі у вакаліста, вось Роял нешта там у гітарыста, і ён распавядаў нават на канцэрце пра што гэта, чыі гэта колеры. Там, так? Ну так, кожная сям'я шотландская великая мела свае колеры. Только кашулі, напрыклад, нейкія там. Ну да, слухай, так может быть и вам трэба ў якія-нибудь такие народные фолькавыя там строі, ну не кілты, конечно, у беларусах их не было, ну там и вышиванки. Ну, Серожа, наш дудар, вось он учора выходзіў у такой некай народнай вышиванай кашулі, і я думаю, что мы его будем просить увесь час, як бы так вот прытрымлівацца некага народного строя, а самим перапранацца, ну, мне падаецца уже поздно. Трэба было ад пачатку гэта рабіць. Не, ну мы спрабавалі неяк так аднолькава апранацца. Ну, мне просто сам по себе гэты момант, некая военизированность такая атрымоўваецца. Не ведаю, мне гэта как-то не по душы. Мне больше так падабаецца, ну, все ж таки розна выступаць. Але Серожа, як прадстаўнік менавіта найбольшай, скажем так, фолкавага складніка нашага гурта, я думаю, что так, мы будем это далей выкарыстоўваць, каб ён менавіта, ну, хотя бы дудар выдзяляўся. Ну, тут как бы святое, дудар, он же как бы повинен, ну, уже так, таки. Так. Владя, мы с Олесем-то на эту тему уже не один раз говорили, але мне твое бачанне все ж таки цікава. Як на вашу творчасць, на твое месца у музыцы паўплывала эміграцыя? Першы час, калі толькі сюды пераехаў, канешне, было цяжка гэтым займацца. Думкі былі ўсе аб тым, а што рабіць далей, а як ввогуле жыць. І, магчыма, гэта таксама паўплывала на напісанне тэкстаў, бо я займаюся і асобна музыкай, таксама там свой сольны маленькі праект, і, канешне, пра гэта ёсць і нейкія песні, і гэта не магло не закрануць, таму што гэта ж ўсё ж такі вялікі адцінак майго жыцця ўжо, як мінімум. Гэта нешта, што засталося там, і новае жыццё тут. Мы ўсе разумеем, што бліжэйшы час мы не зможам вярнуцца дадому, і таму, канешне, гэта нейкая
туга, калі можна так сказаць, все роўна вылівалася ў песні. Але з кожным днём, з кожным момантам разумееш, што не ўсё так і кепска, хутчэй за ўсё. Все ж таки мы жывем, все ж таки мы займаемся тым, чым мы хочам займацца, і, напэўна, з кожным разам атрымоўваецца ўсё весялей, і мы вось пачалі нават задумвацца над тым, каб все ж таки зрабіць які-небудзь напалову раздзяўбайскі альбом, таму што все гэтае ныццё пра эміграцыю, пра тое, што ўсё так кепска, людзям ужо надакучыла. Людзі ўжо не хочуць слухаць пра тое, што все фігова, і хочацца ўсё ж таки жыць далей. І таму я думаю, што і людзям, которые слухаюць гэта, і менавіта нам, як музыкам, таксама гэта дае нейкі пінок, каб жыць далей і развівацца не толькі у плане там жыцця і працы, але і ў творчым таксама, і рабіць гэта так, як мы рабілі гэта там. Алесь, як ты думаешь, вот ці мае права там такое бачанне, что ну вот былі музыкі там, скажем, ну дзецюкі жылі ў Беларусі, спявалі, ну умоўна кажучы, там рабілі песні там про лясных братоў, там про партызан, там про гісторыю. А зараз, маўляў, вы тут ужо не ў Беларусі, вы тут ужо за мяжой. Што вы там нам про нейкі партызанскі супраціў там ці про каліноўскі, ці паўстанскі супраціў спяваць будете? Это ўжо не ваша, вы тут ужо іншыя людзі ў іншых месцах жывіццё. Вось вот можна так казаць ці не можна? А калі можна, то тады пра што спяваць? Якія тэмы зараз вот як табе бачыцца? Не, ну мы ў гэтым плане як бы ну трошачкі абмежаваныя, калі браць тэматыку. Хаця я кажу, ну то, што Влад сказаў, што хутчэй за ўсё мы і пачыналі приблизно замысливали такі альбом, но не то, чтобы повторить першы альбом, а просто сапраўды у нас как бы накапливались некие песни, якія вот могли перетвориться в такі вот градзенскі Гармідар 2. Ну, я не ведаю, як бы называўся. Зараз, хутчэй за ўсё, Владзік, здаецца, калі не памыляюся, прапанаваў эмігранцкі Гармідар назваць. Ну, мне спадабалася, мне вельмі падабаецца назва. Ну, абмяркуем з усімі удзельнікамі. Вось. І так, мы абмежаваны. Больш таго, у меня былі думкі, мы ж на самом пачатку, як бы абмяркоўвалі, можа, давайте зусім прыкроем праект. Таму што, ну, не ўсе, скажем так, музыкі апошняга, скажем, беларускага складу тут знаходзяцца. І, магчыма, можа быць, цяпер я вот, калі нас прызналі экстрэмістамі, это для кагосьці гэта некая медалька, а для мяне это праблемы для маці, праблемы для былых музыкаў. То бок ты думаеш увесь час пра гэтых людзей, ты думаеш, у іх могуць быць праблемы. Так што ніякіх медалек асабіста у мяне няма на грудзях, ні медалёў, ні ардыноў. І так, была ідэя, што можа быць прыпыніць і штосьці новае пачынаць, але большасць прагаласавала за тое, што фактычна ўсе, чтобы брэнд застаўся. І асабіста у мне доўгі час не пісалася нічога. Ну, вось зараз неяк так вот папёрла, і вот гэтыя два канцэрты ў нейкім сэнсе таксама у нейкім сэнсе такі пінок под сраку, пробачьте, это культурное слово срака, зусім натуральное для беларускай мовы. Вось пінком под сраку, да. І ў нейкім сэнсе таксама будзе гэты два канцэрты. Слухай, а калі вот сапраўды зараз адно за адное пакаціцца, атрымаецца плюс яшчэ нават выйсці за межы гэтай, ну, умоўнай беларускай нашай бурбалкі. Ну, так паглядзець, як я гляжу нават на там самы спіс тур дымнай лотвы. Постоянно. Ну, вот калі раптам папрэ, пакаціць, будуць прапановы, што будзеш рабіць? Ну, буду менш працаваць, буду больш канцэртаваць. Конечно, хотелось бы, каб это все не было минуса, хотя бы хоть невеличкий плюс, потому что все равно мы все, скажем, там, и кушаем, да, и здесь и спим, там, и палево ж треба куплять. И... Не, ну, безумовно, тут же это, как бы, ну, звычайно, не бесплатно, як любите у Беларуси там. Не, белорусы, да, вот мне цікаво будет потом поглядеть людям, которые мне сейчас скажут, ну, чему ж вот вы там, я кажу, ну, так мы час от часу граем, ну, вот я весь час забываюся, да, а вот, ну, и при этом
там яны ўвесь час чамусьці думаюць, што мы зарабляем нейкія просто велізарныя грошы. Ну, в нашым выпадку это хутчэй такая рыбалка. Хтосьці на рыбалку ходзіць, а хтосьці панк-рок спявае. Не, конечно, жартую, это больш, чым рыбалка, потому что все ж таки то, что мы робім, это і ўплывае, ну, скажем так, на музычны, не ведаю, свет Беларусі, ну, не то, что беларускі, нет, это некая гучно сказал. Ну, скажем так, мы удзельнічаем у некой такой сферы, ну, якая называется беларуская музыка, ці беларускі панк-рок, не ведаю. Ну, вот мы там частка гэтага, таму гэта трошки больш, чым хобі. Это яшчэ і магчымасць выказаць свае думкі, зрабіць штосьці ў музычным плане, хаця зноў жа мы таксама абмежаваны стылем. Але між тым, ну, будзем развівацца неяк, будзем штосьці рабіць далей трэба, тому што, ну, я, напрыклад, не магу, просто я не магу без гэтага. Мне гэта патрэбна. Ну, вот это уже такое, як бы, ну, частка мяне. Вось і ўсё. И хотелось бы, так я же не скончил, хотелось бы, конечно, как это, ну, не становиться коммерційным гуртом, але как это зразумела приносило хотя бы хоть некий доход, там, не веду, на ежу, на пиво, вот коли ехать в некий тур. Потому что это вельми складано. Коли кто-то думает, что поехать в тур, ох, веселье. Веселуха. Да, там пиво льется, мы там ветерок, соника. Не, ребята, вот вы поедете. Девочки, да, дикпики вот там. Вы поспробуйте, никакие дикпики, спокойно. Ты обяцаў. Что я обещал? Что, прямо в эфире? Ну, зрабіць камінаут, ну... Не. Мы зараз запустим такую качку, что потом... Не отмоемся. Желтые сливы потом станут сиреневыми. Так, Уладзя что-то почырванеў. Посмеяўся добра. Не, коли ты дикпики хочешь, как мы сказали, свой комментар... Або не скидывали. Я не буду переходить на особо, ну, як по мне, ну, это некий инфантилизм. Ну, руслать свои челюсти. Не, ну я так пожартовал, ведаешь. Не, ну я просто кажу, як это есть. Это некий инфантилизм. То бок ты не можешь, ну, як бы, ну, зрабіць некий крок, каб, ну, наўпрост да жанчыны, не веду, з кветкамі, з шампанскім, да, ты прысылаеш штосьці. Пры гэтым я, ну, станоўча стаўлюся да самога Андрэя. Ён шмат зрабіў добрага эмігрантам, скажем так. Ну, прынамсі, у меня склалася такое ўражанне, што ён шмат дапамог людзям. Вось так. Ну што ж, на заканчэнне, калі чакаць новага альбома? Эмігрантская гармідара. Калі над лугам бусел. Не, ну это за... Нічога не пісалі. Абавязкова будзем працаваць. Я вельмі хачу, каб гэта ўсё ж таки адбылося. Будзем пінаць самі сябе адзін аднога, каб гэта выйшла. Ўсё ж таки ўжо у хуткім часе будзе юбілей першага альбома. Ужо ў 2027 годзе ему будзе 15 гадоў, калі я правильно памятаю. 2014. А, ў 14, прабачце, з 12 пачалі граць. У 24 было 10 гадоў. Ну вось. Ну, все правильно, 14. У любом выпадку будзем працаваць і будуць нейкія задумкі, нейкія ідэі. Ужо працуем над гэтым, пішацца матэрыял, пакуль не записываецца, але пішацца. І 100% будзе. Вось ужо новую песню мы прэзентавалі на тутацы. Вось я хацеў сказаць. І таму... На верш Серожи. Ой, какого Сережи? Виталя Рыжкова, господи. Виталя Рыжкова. Сережи. Ну. Не, я Сережи хотел Башлыкевич так само павіншаваць. Яго альбом выйшаў, я яго яшчэ не слухаў. Але я спевал на бэк-вакале, абавязкова паслухайце песня Лэмі. Офігенская песня. І ввогуле ўсё, што робіцца все, что робіцца ў эміграцыі, потому что то, что робіцца ў Беларусі, у асноўным гэта дзесьці там вот у падполлі, але все, что робіцца ў эміграцыі, конечно, Сережа, это the best of. І зноў жа ж, гэта ты не слухаў, тому что ты спаў у бусе. Мы слухали, пакуль ехалі, так? І даволі гучна. А ён это вот гаворыць, таму што вот іншыя яго на бэкі не клікалі, там Артурович, да прыкладу, а так бы казаў, што вот
Не, я у Артуровича же сняўся разом у кліпе. Зато сам Артурович у нас на канцэрце зайграў калісьці Мы запрашалі, Артурович меня запрашаў. Я граў, такі не памятаю з кім, там был Вольскі і Крамбабуля. Здаецца, з Вольскім я ў Менску быў, песню некую спяваў. Не, з Крамбабулей у Менску я спяваў капітан этот Егораў, да? Вось. А потым ён з Вольскім прыжаў у Гародне, таксама некую песню з ім спяваў. Пры гэтым у нас няма некага там супрацоўніцтва. Ну, просто вот один одного запрашалі, все. Ну, скажем так, цікавимся творчасцю и поважаем творчасць один одного. Артурович, конечно, это вышыня, это я без всякого этого пафоса кажу, ну, без приколов там и так далее. Ну, Артурович мужик, который зрабіў, ну, просто... Он же говорит, памятник, кто ж его говорит? Ну да, ну вот я как это все срываюсь на жартик, потому что не люблю это все этого пафосного, это все штуки, это все не мое. Але, ну, Леон Артурович это скала, так что все нормально с ним. Говорит, а эту скалу никто не порушит. Ну и что, на завершение, як вы лічыце, атрымаецца, вот калі мы уже узгадали и Башлыкевича, и Вольскага, ну и вас, Дзецюкі, и там Дымную Лотву, атрымаецца у беларусаў зараз вось пробиться, ну, как бы там, я не веду, конечно, не завоевать сусветную там сцену, але заявить про сябе годно. Няхай атрымаецца, я так скажу. Ужо. Вось недавно літаральна беларускі гурт Extermination Dismemberment заграў на Вакене. Гэта адзін з буйнейшых фестываляў рокавых ввогуле ў свеце. І таму я лічу, што і ва ўсіх атрымаецца. Берам ту ж самую Дымную Лотву, і все будзе круто. Не, ну еще называют же «Молчат дома». Да? Ну, еще там что-то. Но это не совсем наша музыка. Да, мне вот, ну, добро, не буду ничего сказать, это не совсем моя музыка, але, ну, есть же некие прорывы. Вы Сашу Чернуху сюда запросите, он вам все распавядзе. Ну, Саша у нас перыядычна бывае, все распавядзе. Вот. Ну, я про тое, что вот как бы свое бачанне. Одно, может быть, Чернуха рассказать с боку, с пункту гледжання там крытыка ці аналітыка музычнага, а вы з унутранай кухні, вот, то есть вот ці паездзіўшы па нейкіх там фэстах, канцэртах, ці атрымліваецца ўсё ж таки так троху ужо выскакивать. 100%. С каждым годом более и более. Нехай во всех атрымаецца. Я з рыбы движняк, скажем так. И чем больше людей, которые будут робить добрую музыку с добрыми текстами, я только двумя руками, двумя ногами. Вот и все. И всем жадаю не то, что там вот типа белорусы. Нехай, ну, справа тут же не в национальности з одного боку, а з іншого боку нам бы хотелось бы, ну так мы ж з гэтага народу выйшлі, з гэтай культуры, з гэтай мовай мы, ну, скажем так, на ёй спяваем. И это нам хотелось бы, каб это было шырэй, каб люди больше ведали про гэта. Не з пункту гледжання, что вот у нас тут такие танки и здаравенные пушки, не. А з пункту гледжання, что вот як у тых же ірландцаў, якіх про сёння казалі, что вот культура, и она значно больш важнейшая, и з гэтага пункту гледжання мне хотелось бы, каб мага больш беларускіх гуртоў былі, ну, мелі некую папулярнасць. Ну что ж, на жаль, трэба завершаць нашу размову. Сустрэчу на сёння не завершаем, тому что сёння, як я уже казаў, будзе выдатны панкаўскі, фолк-панкаўскі канцэрт. Ну, я уже некалькі разоў говорю, так что давай, Уладзь, ты запрашай людзей. Абавязкова запрашаем усіх. Сёння у 18:30 адчыняюцца дзверы клуба Проксіма, і будзем спадзявацца, што ўсіх там побачым. Будзем рады бачыць всіх знайомых і незнаёмых. Запрашamy wszystkich naszych przyjacieli, zapraszamy всех наших сяброў, приглашаем всех наших друзей. Друзі украінцы, не памятаю, як по-украінску, але теж запрашamy. Ну, карацей, усіх будзем рады бачыць. Так что яшчэ раз, сёння 4 жніўня Варшава, клуб Проксіма, знайсці вельмі проста, недалёка ад цэнтра, вуліца Жвірку Вігуры, здаецца. Я не памятаю номер, але Жвіркі Вігуры.
Так что дзякую ўсім, калі ласка, не забывайцеся, прыходзьце, каб добра правесці вечар у выдатнай кампаніі. Дзецюкі былі ў мяне в эфіры. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Зміцер, дзякуй, хто нас слухаў і глядзеў. І вам, говорится, дзякуй за ваш дзякуй. До сустрэчы. Жыве. Жыве.